Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Кнопка от гармоника. Эрнест, заточи оловок, коли ласка. Давай. Что малюешь, Селестина? Зеленую мышь. Памятаешь, Эрнест? А, так памятаю. Ха-ха, якая смешная. Я тады збіраўся выступіць перед тобой твоими сяброўкамі. Музыку! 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 Дорогие сябры. Танчым крыжачок. Ха-ха-ха. О-хо-хо. Танчым крыжачок. Ха-ха-ха. О-хо-хо. Зараз покажу вам як. Руки хлоп, ноги чмяк. Зараз покажу вам як. Руки хлоп, ноги чмяк. О, не, кепцюрамі мне по вуху. Что такое, Эрнест? Учора у мяне упаў гармонік. Відаць, одна кнопка вывалілася. Тут яе няма. И тут. Тут таксама няма. И тут няма. Поможите мне. И тут няма. Што я цяпер за музыка? Нічога, Эрнест, заўтра купім новую. Гэта немагчыма, Селестына. Гармонік вельмі стары. Кнопкі вырабляліся на заказ. З матэрыялу акурат пад мае лапы. Такіх кнопак больш нідзе не адшукаць. Я ведаю, где кнопка, Эрнест. Яе забрала зеленая мышь. Так, правильно. Вядома яна. Кто такая зеленая мышь? Ваша сяброўка? Не сяброўка. Зеленая мышь прабіраецца ў дамы і забірае тое, што дрэнна ляжыць. Шкарпэткі з-пад ложка, хлебныя крошкі з кухні, манеткі, што закаціліся пад канапу. А, байкі. На свеце няма зялёнай мышы. Яна ёсць толькі ў мышыных казачках. Што за ліха, што за бядота. Які жаль. Ніколі не бачыла яго такім сумным. Ці тая зялёная мыш сапраўдная? Так, вядома. Ладно, давайте забяром у яе кнопку. Па праўдзе, ніхто не ведае, дзе яна жыве. Але яе вочы шэрыя, а вусы закручаныя. Не, у яе чырвоныя вочы і хвост бы штопар. Не, ўсё не так. Жоўтыя вочы і вострыя вушы. Такая хуткая, што яе ніхто не бачыў. Так, і яна зялёная, таму калі забягаю траву, ну... Я нешта прыдумала. Кажаце, яна крадзе крошкі? Лёска для вудачкі. Эрнест ловіць ёй ласося. Час адпачыць. Што за ліха, што за бядота. Не наступі на лёску, Эрнест. Так мы схопім зялёную мышь і попросім яе вярнуць кнопку ад гармоніка. Ха, зялёную мыш. Ха.
хтосьці ёсць? Ёсць тут хто? Не звяртай на мяне ўвагі. Уваходзь без стуку, чаму не? Ты умееш гаварыць і сама ходзіш у чужыя дамы. Дык што табе трэба? Я прыйшла па кнопку ад гармоніка, якую ты ўкрала. Ага, яшчэ назаві мяне зладзейкай. Але кнопка наша. Эй, я ніколі не краду, а толькі вышукваю ў смецці дабро. Шкарпэтку без пары, бульбяныя лупіны, крошкі старога хлеба. Для вас, гарадскіх, гэта смецце, а для мяне простай мышы гэта скарбы. Што за ліха, ніякай музыкі? Без музыкі Эрнесту няма чаго рабіць. Селестына! Селестына! Крошка знікла, Селестына таксама. Знікла? Куды яна магла пайсці? Да зялёнай мышы, тут яе сляды. Не-не, гэта ад веніка, нічога больш. Селестына! Эй, Селестына! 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 Твой скарб старыя шкарпэткі? Вядома, гэта духмяны скарб. Панюхай, што за водар. А гэта ўжо даўно зацвіло. Гэта смакавы скарб. Вось, давай, пакаштуй. А гэта што за ласкуты? Дотыкавы скарб. Кеміш? Вось так, патыкайся ў яго носам. Але наша кнопка не была смеццем, проста ўпала на падлогу. І для мяне яна скарб. Скарб. Тады давай заключым дамову. Я вярну твой скарб, але узамен на яшчэ большы скарб. Ладно, тады дзе кнопка? Не ўяўляю. Пашукай. Толькі не перавярні тут усё. Ясна? Я пакуль сыру пажую. Селестына! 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 Добрый дзень, спадарня Тюльпан. Добрый дзень, Эрнест. Вы не бачылі Селестыну? Можа, яна праходзіла тут нядаўна. Селестыну, хвілінку. Так, яна бегла праз сад у бок поля. Дзякуй, спадарня Тюльпан. Ну што за гарэза? Можа, яна бегла за іншай мышу, зялёнай, напрыклад. О, не. Не, проста бегла сама. Дзякуй. Зялёная мыш. Фа. Я знайшла кучу кнопак ад камбінезонаў, джинсаў, чаго хочаш. Але не ад гармоніка. Мае спачуванні. Вось! Яна? Гэта твой вялікі скарб? Звычайная кнопка. Забірай. Але мы дамовіліся. Ты дасі мне за яе большы скарб. Так, абяцаю. Ты ж не падманеш. Не хвалюйся. Не надта я табе давяраю. Павяжы яе на запясце. І што ты збіраешся мне даць? Духмяны скарб. Напрыклад, вялікі букет кветак. У мяне цэлыя палі кветак. Ладно, тады смакавы, вялікую скібу свежага хлеба. Някепска, але я люблю зацвілы хлеб. Добра, тады дыванчык вельмі мяккі. Дзякую, у мяне такіх хапае. Тады нешта маляванае? Твой партрэт у поўны рост. Не-не-не, гэта ўвогуле не скарб. Скарбы робяць цябе надзвычай шчаслівай, калі іх знаходзіш, і вельмі маркотнай, калі іх губляеш. Калі нічога не маеш, дамове канец. Селестына! Селестына! Вядома, прыдумала. Дома Эрнест мае дужа асаблівы скарб. Селестына? Дзе ты была? Вось, Эрнест, твоя кнопка. О, моя кнопачка! Эрнест такі шчаслівы. Дзякуй, Селестына. Глядзіце, зялёная мыш! Хвост зусім не штопар. А дзе вострыя вушы? І вусы не круцяцца. Музыка! Музыка!
Танчим крижачок, о-хо-хо. Як пригожа! Танчим крижачок, о-хо-хо. Танчим крижачок, о-хо-хо. Танчим крижачок. Так, музыка вялікі скарб. Калі Эрнест згубіў яе, ён быў такі няшчасны. Музыка вярнулася. І цяпер ён найшчаслівейшы мядзведзь у свеце. Я знаходзіла дотыкавыя скарбы, і духмяныя, і прыгожыя, або смакавыя. А гэта мой першы гукавы скарб. Але як мне забраць яго дамоў? Твая праўда, ён завялікі, ты не занясеш яго. Пакінь яго тут і прыходзь паслухаць, калі захочаш. Можа, цяпер ты мяне вызваліш? Раскажы мне, Селестына, дзе ты знайшла кнопку, у садзе? Вядома, не. Яна была ў зялёнай мышы, Эрнест. Яна ўжо пайшла. Ха-ха-ха. У зялёнай мышы. У каго ж яшчэ? Ха-ха. От гумарысты. Ну, гумарысты. Ха-ха. Тры сляпыя мышкі, скачуць і скачуць, скачуць і скачуць. Наслухаўся я вашых баек. Ха-ха. О, Селестына. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спіридонову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Барановскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.